Добрый дзень, слухачы, гледачы Еўрарадыё. Пры мікрафоне Тарас Тарналіцкі. Сёння панядзелак, 14 гадзін. І мы будзем зараз абмяркоўваць беларускую культуру. Тым больш, што ў гэтым месяцы была добрая нагода для гэтага. Споўнілася 60 гадоў з моманту нараджэння вядомага беларускага мастака і акцыяніста Алеся Пушкіна. Алесь Пушкін таксама з'яўляецца палітвязнем. На жаль, ён памёр 2 гады таму праз палітычны пераслед у гарадзенскай турме, але пры гэтым яго спадчына застаецца жыць. І вось якраз мы пра гэта сёння і паразмаўляем з нашымі гасцямі і гледачамі. Вы таксама пішыце цікавыя каментары, мы абавязкова ўсё распавядзем. А мы сёння паразмаўляем з Елизаветай Калівердой, ці я правильно назвал твою прозу, і з Алесем Рублеўскім. Алексеем, прабачце. Алексеем Рублеўскім. Мы паразмаўляем якраз пра ваш праект «Застацца» і пра саму выставу сучаснага беларускага мастацтва і таксама пра аукцыён, дзе прадаюцца таксама вось вядомыя і не вельмі вядомыя творы сучаснага беларускага мастацтва. Сябры, вітаю. Усім вітанчыкі. Вітаю всіх шчыра. Я толькі перад пачаткам нашай размовы просто нагадаю, што гэты стрым і ўсе наступныя стрымы Еўрарадыё можна паглядзець на платформе Беларусь Туморроw. Гэта можна зрабіць праз спутнік, калі у вас ёсць спутнікавае тэлебачанне. Як гэта зрабіць, глядзіце ў апісанні да гэтага стрыма, а таксама можна глядзець нас онлайн праз онлайн-платформу bt.media. І там таксама будзе якраз паказаны гэты стрым. Сябры, давайте тады пачнем з першага пытання ўвогуле пра саму выставу «Застацца», якая вось стартавала 6 жніўня. Я так разумею, сама яна ўжо не праводзіцца. Ці праводзіцца? Так, яна ўжо скончылася. Скончылася. Давайте ўсё ж такі і пра яе распавядзем, каб больш пазнаёміць гледачоў нашага стрыма. Як увогуле нарадзілася ідэя зрабіць такую выставу, таму што раней былі выставы менавіта творчасці Алеся Пушкіна, а тут як бы сучаснае мастацтва. Адкуль нарадзілася ідэя і як вы збіралі яе удзельнікаў, наколькі гэта было складаны працэс? Ну, я хочу сказаць тое, што наш праект, ён прысвечаны, па-першую, Алесю Пушкіну. Гэта старонка памяці Алеся Пушкіна ў інтэрнэце alespushkin.com. Таксама гэта яго старонка ў інстаграме. Таксама зараз мы праводзім працу па тым, каб сабраць альбом памяці Алеся Пушкіна. Вось, таму, калі мы вырашылі рабіць выставу 6 жніўня, у нас не стаяла пытання аб тым, пра што яе рабіць. Але трэба было падумаць пра форму, таму што ў мінулым годзе Дурэйка рабіў выставу, але яна была крыху іншая па форме, а рабіць тое ж самае гэта скучна. Збіраць таксама толькі творы Алеся Пушкіна гэта вельмі складана, а калі б мы збіралі, напрыклад, творы, якія былі прысвечаны менавіта толькі яму, гэта вельмі вузкая тэматыка і, мне здаецца, што гэта не цікава. Таму ў гэтым годзе мы вырашылі з камандай, што было б крута паглядзець тое, што засталося пасля Пушкіна, таму што ён памёр. Гэта вельмі сумна, але мы працягваем жыць далей. І вельмі важна як бы казаць і пра сучасных мастакоў і мастачак. Вось якраз Алексей нас удзельнічае. Вось, Алексей, а вы як пагадзіліся паўдзельнічаць? Ці былі у вас развагі, ці варта, ці не варта? Як ішоў працэс прыняцця рашэння? Я лічу Алеся Пушкіна такім вельмі знаным і яскравым мастаком беларускім. Ён вельмі смелы і такі, сапраўды такі моцны мастак, на мой погляд. А для мяне галоўным чынам было тое, прыняць рашэнне удзельнічаць там было. Я прыняў рашэнне таму, што калі быў малы і толькі пачаў навучацца ў ліцэі Хрэмчыка, то я быў вельмі ўражаны, калі пабачыў на свае вочы вось гэтую залю, які ён толькі распісаў. Я пазней уже даведаўся, што яна толькі як год была зроблена, і гэта было такое ўсё, вось толькі зроблена, і шмат было размоваў наконт гэтага. І вось моя настаўніца наказала, вось ён калі маляваў, ён не спаў начамі, ён у начах маляваў гэтыя сцены,
і ён апавядаў розныя такія міфы. Было шмат розных міфаў, што нібы там да яго прыходзяць гэтыя душы тых, каго ён там маляваў, а там розныя былі персоны, і яны як бы казалі яму, як іх намаляваць і так далей. Гэта супер. Я чуў адразу, што вось некая такая родственная душа, што я таксама люблю вось такія рэчы, вось якія байкі там, і так далей. І я чуў, што вау, можна так рабіць. Ён, і застаецца такім прыкладам, што можна так рабіць, што можна не проста маляваць для музеяў ці там для нейкіх галерэяў, а можна рабіць сапраўднае мастацтва, такое вельмі вольнае, якое заўжды праходзіць за межы. Ну, у вас якраз вы з працай удзельнічаеце міграцыён, калі я не памыляюся, там вось чырвоныя рыбы такія, якія лятаюць у аблоках. Чаму менавіта з гэтай працай вырашылі выставіцца, і як вам падаецца, наколькі яна супадае вось менавіта з тымі каштоўнасцямі, які трансляваў Алесь Пушкін? Я так раблю, стараюся не рацыянальна падыходзіць. Я просто так слухаў сябе і шукаў, што будзе, які будзе адказ з сэрца ці з душы, можна казаць так, які прыйдзе вобраз. І прыйшла чырвоная рыба. Яна мяне здзівіла, чаму чырвоная, і чаму такая рыба странная, такая полурыба, полу нешта такое. Самалёт ці там штосьці такое. І я такой, що рыба, а пазней, і пачынае разгортвацца гэтая карцінка, і я бачу, што вось ідзе такая калеечка вось гэтых рыбак, якія плывуць сцежкай такой, і яны плывуць у паветры, не па вадзе, а па паветры, і яны плывуць паміж там над палямі, так вось плывуць так, невысока, дзесь так на 2-3 метры над зямлёю, і паплываюць вось перад белай сценкай. І вось гэтая белая сцяна, і яны перасякаюць пасярэдзіне. Я разумею, гэта сцяг. Амаш на бела-чырвонай-белы сцяг. Так, і я разумею, што трэба зрабіць гэта. І я уключыў логіку, пачаў там рабіць як там тэхнічна, гэта матэрыялы шукаць і так далей. І, разумела было, што трэба іх мантаваць на 2 кропачкі, каб яны такія роўна сцежачкай шлі. Я зноў адчуў, што не, трэба рабіць на адной. На адзін пунктик іх фіксаваць, каб яны ось так болталіся. Я так, чаму так будзе, не вельмі прыгожа будзе з майго погляду. Але ж зрабіў, як раіла унутраны голас раю, і зараз я разумею, што вось яна нібы сцежка такая, а яна складаецца з некалькіх такіх суполачак. І гэта адлюстроўвае сучасную, не ведаю, ці ўсю Беларусь. Вся Беларусь вялікая, нас вельмі, некалькі мільёнаў беларусаў на шчасце. Але ж, такую інтэлігенцыю ці штосьці не ведаю. А вось, добра, а што ты скажаш, Елізавета, адносна таго, вось то, што мы закранулі, але так не до конца абмеркавалі, як збіралася каманда? То бок не толькі каманда, а вось пул гэтых мастакоў. Паколькі шмат хто выехаў, мне падаецца, шмат хто хаця бы паўдзельнічаць. Як праходзіла гэтая селекцыя вось гэтых мастакоў? Ці было гэта складана адабраць менавіта тых 20 удзельнікаў? Чаму менавіта яны сталі і былі выстаўленыя? І ўвогуле, што казалі, паколькі ўжо скончылася сама выстава, што казалі наведвальнікі, якія былі водгукі? Вось, можа, пра гэтыя 2 пытання што-небудзь распавядзеш? Добра, пачнем тады з адбору прац. Мы працы адбіралі з дапамогай опенкола адкрытага. Яшчэ хочу сказаць пра тое, што мы мастакам і мастачкам не плацілі за іх працу, і пра гэта паведамлялі праз опенкол. Адбіралі працы праз адкрыты опенкол. Іх было вельмі шмат, і было складана адабраць з улікам таго, што ў нас было вельмі абмежаванае прастранства. Прастора музея вольнай Беларусі, не вельмі вялікая. Гэта была адзіная складанасць. Вось. А так, в прынцыпе, у нас быў пул тэм, праз які мы адбіралі працы. Вось, прыкладна і ўсё. Мы таксама стараліся глядзець, каб яны былі розныя.
Ну, вось у гэтай выставе калі там быў, я ведаю, Ну, конечно, так. Наведваў. там былі, напрыклад, быў не толькі, напрыклад, жывапіс, таксама там і аб'екты, скульптуры, інсталяцыі з гукам. То бок мы працавалі з рознымі формамі мастацтва. Таксама было вельмі важна ўключыць частку прац, якія прысвечаны менавіта Алесю. Гэта была такая прастора у нас невялікая з ягонымі партрэтамі. Вось канцэпцыя была такая. А што казалі наведвальнікі яшчэ? Таму што я... Ну, мне кепскага не казалі. Нічога не казалі. Але я чула, што нехта казаў, што як выстава звязана з Пушкінам, бо там няма яго прац. Ага. І вельмі мала было прац там пра самого Алеся. А, то бок все чакалі менавіта, што будзе зноў выстава твораў Пушкіна, а не як бы прысвечаная яго памяці. Ну, то бок такая рэфлексія. Так, але мы казалі усюль і ў прэс-рэлізах, і ў нашым інстаграм-аккаунце казалі пра тое, што выстава яна працягвае тэму, які закранаў Пушкін. Гэта не выстава там партрэтаў Пушкіна, напрыклад, ці яго прац. Мы збіраліся прывесці адну з прац, але гэта было вельмі складана, і мы вельмі хутка адмовіліся ад гэтай ідэі. Мне тады адразу два пытання да вас. Ужо перайдзем бліжэй да спадчыны Пушкіна. Просто зараз, пасля яго смерці, асабліва вось апошнія 2 гады, ідзе такое фармацыя яго вобразу такого пакутніка, змагара за свае каштоўнасці, там за беларушчыну. Гэта стварае такі пэўны міф пра самого мастака. Мне вось цікава ваше ўспрыняццё яго творчасці, хто ён для вас менавіта, то бок як вы яго ўспрымаеце? Вы, Алексей, і ты, Ліза. Могу я пачаць, напрыклад. Конечно. Ну, як гэта ўспрымае наша каманда, для нас мы Пушкіна не хацелі кананізировать. То бок у нас ёсць сайт, які прысвечаны яго працам, яго біяграфіі. У нас есть старонка ў інстаграме, дзе мы таксама распавядаем пра яго. Падпісвайцеся, калі ласачка. Спадзяюся, там Тарас так, у нас ёсць пасылка менавіта на аукцыён, мы яшчэ дададзім туды і як бы інстаграм. Ну вось, але нам было вельмі важна не кананізировать ягоную постаць, таму што я асабіста з Пушкінам знаёмая не была, але мне казалі, што ён быў вельмі жыццярадасны такой чалавек, вельмі шмат любіў жартаваць, вельмі быў адкрыты да рознага. Калі мы рабілі гэтую выставу і рабілі аукцыён, мы таксама думалі пра тое, як бы да гэтага паставіўся Пушкін. Вось, але кананізировать яго мэты у нас такой не было, але я разумею, што праз яго пакутніцкую смерць, пра тое, што яго фігура, яна вельмі цесна павязана не толькі з мастацтвам, але яна носіць такі крыху актывісткі налёт, што мы не зможам гэтага цалкам пазбегнуць. А у вас, Алексей, як? Таму што я, напрыклад, глядзеў, я быў на некалькі выставах, там адзін погляд на Пушкіна, вось такі сапраўды як на кананізаванага мастака, а ёсць яшчэ варыянт вось паглядзець фільмы, які былі зняты пры яго жыцці. Напрыклад, беларускі вальс Анджэя Фідэка, дзе ён паказаны не так адназначна. Вось для вас Алесь Пушкін, яго спадчына, гэта пра што? Для мяне Пушкін гэта такі романтык, сапраўдны мастак. Ён такі... Я яго не ведаў асабіста, але шмат маіх знаёмых яго ведалі і сябравалі з ім, мелі кантакты. Ну і я ўжо казаў, што бачу яго творы. І мне падаецца, што ён быў вельмі добры чалавек, такі романтык і вось такі змагар, але ён быў добры змагар. І ён не без агрэсіі, але з такім з гумарам і з добрай такой беларускай хітрынкай. Гэта такая нечастая якасць у людзей, і я лічу, што гэта варта адзначаць, і не ведаю, ці можна гэта ў сабе развіваць, але ж гэта вельмі для мяне добры прыклад. Ну і ён смелы мастак, то есть ты рэчы, які ён рабіў, і рабіў у сваім характары. І жыў нават па сваіх паняццях. Гэта таксама вельмі важна. Гэта праўда. А мы зараз вось паглядзім, што пішуць нам гледачы.
Давайте. Вось тут глядач Максім кажа, што выстава вельмі крутая, і дзякуй вам за яе. Дзякуй, Максім. Таксама пішуць, што Алесь быў вельмі светлы чалавек. Так, нічога пакуль што такога цікавага з пытанняў я не бачу, таму я задам свае. Давай. Вось мы перайдзем, можа, зараз да аўкцыёна, таму што аўкцыён па продажы выстаўленага мастацтва на самой выставе, грошы, за які будуць пералічаныя самім мастакам. Чаму прыйшла ідэя менавіта прадаваць іх? Чаму менавіта не проста выстава, трэба было рабіць менавіта выставу? І як увогуле ідзе аўкцыён? Ці шмат удалося прадаць прац зараз? Ну, па-першае, я хочу сказаць, што аўкцыён яшчэ доўжыцца до 30 жніўня, калі ласка. Яшчэ 5 дзён. Яшчэ 5 дзён можна паспець набыць сабе штосьці цікавае. Для нас было вельмі важна падтрымаць мастакоў і мастачак сучасных, таму што, як ужо казала, у нас усе удзельнічаюць бясплатна, і гэта вельмі цяжка прасоўваць свае творы і сваю творчасць, асабліва, калі ты знаходзішся ў эміграцыі. Таму, калі мы рабілі гэты праект, пытанняў аб тым, рабіць аўкцыён, не рабіць не стаяла. Быў адказ рабіць адразу. Ну, у вас што вельмі цікавае ў гэтым вашым праекце, гэта тое, што вы на арганізацыю выкарыстоўвалі для арганізацыі краудфандынг, то бок збор грошай на гронцы, платформе таксама беларусы, якія знаходзяцца ў замежжы, таксама і могуць карыстацца, а таксама вось аўкцыён. Чаму менавіта вось такімі практыкамі вырашылі скарыстацца і не шукаць грошы, напрыклад, у нейкіх грантавых фондаў ці штосьці такое? Мы былі вельмі абмежаваныя па часе, гэта было бы складана зрабіць, я шчыра кажу. Вось, і плюс рабіць гэта праз OneBit, мы рабілі гэта праз OneBit, мы робім гэта першы раз, і нам было вельмі важна таксама патэсціць, як гэта будзе адбывацца, таму што мы планіруем рабіць такі восеньскі салон, напрыканцы якога штогод будзе адбывацца аўкцыён, каб прадаваць працы і творы. Таму для нас гэта таксама першы такой крок у гэты бок, чтобы патэсціць, як гэта ўсё працуе, паглядзець, як прадаюцца працы. Вельмі будзем спадзявацца, што мы прададзім больш, і ўсе грошы ідуць яны мастакам-мастачкам, мы нічога сабе не збіраем. Мне тады пытанне, паколькі ты ўжо закранула восеньскі салон, ёсць яшчэ таксама выстава ў Мінску праводзіцца, яна праводзілася яшчэ да 20-го і пасля 20-го, і арт-Мінск для маладых мастакоў, і восеньскі салон, відавочна, гэтая ініцыятыва была Белгазпромбанка раней і Віктара Бабарыкі. Мне цікава увогуле, што вы самі думаеце пра тое, што сябе зараз уяўляе восеньскі салон і сам арт-Мінск, ці сочыце вы за тымі праектамі і працамі, якія там выстаўляюцца, якія там тэндэнцыі існуюць? Ну, то бок, глядзіце па іншы бок мяжы, як там адбываецца менавіта культурнае жыццё і продаж, у тым ліку мастацтва праз аўкцыёны. Ну, мастацтва заўсёды было складана прадаваць праз аўкцыён і не праз аўкцыён. У Менску ці не ў Менску, у эміграцыі ці ў эміграцыі гэта не мае вялікага значэння. Вось. А вы, Алексей, удзельнічалі ў арт-Мінску ці восенькім салоне? Не спрабаваў. Не спрабавалі? Ну, А самі як ставіцеся ўвогуле да таго, што вось зараз мастак павінен не толькі ствараць як бы сваё мастацтва, а фактычна яго і пушыць, прадаваць, ну то бок быць такім чалавекам, аркестрам, які мусіць жыць, скажы. Не, ну гэта файна, бо гэта правакуе на развіццё. Ну і гэта не азначае, што мастак мусіць магчы гэта ўсё рабіць. Ён можа, напрыклад, але ён, ну, як бы гэта такое прапанова сусвету, каб ён шукаў спосаб, напрыклад, знайсці кагосьці, ці прынцыпова не прадаваць. Гэта, ну, гэта таксама такая пляцовачка для творчага кроку. Гэта таксама творчасць. Як гэта вырашыць, як вырашыць гэтую, ну, справу, не хочацца называць гэта праблемай.
творчым спосабам. А наконт беларусаў там шмат файных мастакоў. І я ўвогуле не гляджу на сусвет культуры як на падзелены на сектары. Таму што у Амерыцы, нават у Францыі, паўсюль шмат беларускіх мастакоў. На жаль, пакуль што на зараз мы маем такую сітуацыю, што няма такой моцнай цыркуляцыі. Вось файна, калі ідзе такі абмен, калі розныя такія... Цыркуляцыя мастацтва ці магчымасці? Мастакоў і магчымасцяў, так. Файна, калі атрымліваецца камунікаваць і супрацоўнічаць. Вось гэта файна. Але гэта пытанне часу, я такі аптыміст. А у меня тады пытанне, а на ваш погляд, хто зараз здольны набываць беларускае мастацтва ў замежжы? Гэта павінны быць бізнесмены, айцішнікі, я не ведаю, там проста аматары. Хто гэтыя людзі, на ваш погляд, якія вось здольны зараз набыць твор сучаснага мастацтва? Мне здаецца, кожны чалавек можа набыць сабе твор ці працу. Напрыклад, у нашым аукцыёне ёсць працы, які там каштуюць 100-200 еўра. Гэта не вельмі шмат. Гэта не шмат, калі шчыра. Таму, калі гэта пачынаючы нейкі мастак і вам падабаецца ягоная ці яе творчасць, чаму б не падтрымаць? Гэта не будзе каштаваць там вельмі шмат грошай. А у вас, Алексей, быў досвед стасавання з такімі пакупнікамі ці заінтарэсантамі, які цікавяцца менавіта беларускай культурай, беларускім мастацтвам, і вось прыцэньваюцца, што можна ўзяць, а што трэба падумаць? У мяне быў такі досвед. Гэта моя думка, маё такое ўласнае меркаванне, што весь гэты рынак з продажу мастацтва, і ён працуе як рынак. То бок ён падпарадкоўваецца вось гэтым усім законам камерцыйным. І вось калі ідзе нейкі такі пазітыўны працэс у краіне, напрыклад, у нас былі пратэсты, і у нас было такое адчуццё, што вось зараз штосьці пераломіцца ў добры бок. І я звярнуў увагу, што да мяне пашлі пісаць нейкія прадстаўнікі розных галерэяў з Іспаніі, адтаўсюль. І цікавіцца. І ў маіх знаёмых мастакоў таксама цікавіліся. І я разумею, што гэта такі тренд. То бок, гэта працуе як рынак. Гэта не азначае, што трэба арыентавацца, чакаць, штосьці. Не, займайцеся штукай, мастацтвам, але ж гэта працуе як рынак. І ўсё, што вы можаце прылучыць, напрыклад, да продажу, не ведаю, кансерваў ці мэблі, гэта ўсё можна працэсаваць. А павінна гэта быць выключна толькі беларусы, беларускія прадпрымальнікі ці беларускія аматары мастацтва? Ці гэта павінны быць весь свет, які, в прынцыпе, можа зацікавіцца? Фактычна купляе ўвесь свет. Фактычна, калі чалавек робіць мастацтва, ён зараз такая сітуацыя ў сусвеце, што ты можаш спрадаваць свае працы каму заўгодна, у сэнсе, што не абавязкова, напрыклад, беларусам, усе, хто мае дойсці да вашай працы, яны могуць яе купіць, набыць. Проста можа вы цікавіцеся, чаму беларусы не купляюць, ці купляюць, ці хто мусіць купляць. Ніхто не мусіць, бо гэта вельмі суб'ектыўная рэч. Падабаецца, не падабаецца, штосьці там адгукваецца ў вас ці не адгукваецца, гэта нармальна, бо мастак ужо атрымлівае асалоду, калі працуе. Гэта суб'ектыўная моя думка. Можа, хтосьці па-іншаму мяркуе. А у вас ёсць план, таму што 5 дзён засталося, як дадаткова можа прасунуць тое, што адбываецца сам аукцыён, кагосьці, з кімсьці дадаткова скалабарыравацца, ці ён як пройдзе, так і пройдзе. Вось як вы будзеце лічыць, ці дастаткова паспяхова ён прайшоў, ці не? Якім чынам, праз якія метрыкі? Прададзім усе працы ў ідэальным сусвеце, гэта было б файна, але мы разлічваем, што калі мы прададзім 30%, 30-40%, гэта будзе добра.
Вось як мы прасоўваем аўкцыён звычайнымі шляхамі праз медыа, праз свой інстаграм. Мы зараз робім марафон, то бок кожны дзень мы публікуем рылс у калабарацыі з мастакамі ці мастачкамі для того, каб распавядаць пра іх працы і прасоўваць. Ну то бок вось так. Ну вось мне яшчэ цікава, што вы будзеце рабіць далей, таму што як бы вось гэтая выстава застацца і аўкцыён, гэта як бы адна частка з вялікай працы, звязанай з захаваннем спадчыны Алеся Пушкіна. Які наступныя крокі будуць зроблены, пра што можна ўжо распавядаць, акрамя вось той старонкі? Можа, у вас ёсць нейкія планы, пра які вы можаце падзяліцца адносна вось менавіта такого культурнага напрамку? Ну, бліжэйшы план гэта скончыць аўкцыён. І па-другое, зараз мы пачынаем працу над альбомам памяці Алеся Пушкіна. Вось гэта бліжэйшае тое, што ў нас будзе, гэта працаваць над гэтым альбомам, збіраць інфармацыю, шукаць пад гэта грошы. Гэта так на паўгады будзе. А з чаго будзе складацца гэты альбом? Гэта будуць яго працы, якія просто будуць аформлены ў выглядзе гэтага альбома? Ці штось? Мы пакуль толькі працуем над распрацоўкай гэтай часткі праекту. Вось, шукаем пэўнага чалавека, які бы меў досвед працы з такога рода альбомамі. Там будуць працы Алеся Пушкіна, звесткі пра яго, то бок уся інфармацыя, якая там будзе знаходзіцца пра яго, і таксама альбом мы плануем раздрукоўваць. Гэта тое, вось, што пака мы толькі абмеркавалі. Мне яшчэ цікава, што вы думаеце наконт таго, ці бачыце вы будучыню на вось спадчыны Алеся Пушкіна, што яна вернецца ўсё ж такі ў Беларусь, ці яна мусіць застацца ў замежжы, як вы, напэўна, разлічваеце, што адбудзецца менавіта вот з той працы, што вы зараз робіце? Мне здаецца, што пра тую працу і пра самого Алеся ведаюць і ў замежжы, і ў самой Беларусі. Ну так, 100%. Мне так здаецца. Ён вядомы мастак, гэта ўжо факт. Ну я менавіта пра тое, што зараз вось пакуль што небяспечна пры сённяшняй уладзе вяртаць гэтую спадчыну яго ў Беларусь. Ці ну і зараз шмат людзей, якія жывуць у эміграцыі, таксама пра гэта думаюць, ці варта вяртацца. І гэта як бы пераклікаецца такая рыфма адбываецца, што і людзі думаюць, ці атрымаецца вярнуцца, ці не атрымаецца. І вось таксама падвешана пытанне адносна вось самого праекта, ці можа ён менавіта пераехаць таксама у Беларусь вольную, уже калі яна стане іншай, з іншай уладай. Вы што пра гэта можа думаеце? Не ведаю, што адказаць, но мне здаецца, вось як мы з Алексеем зараз сказалі, што Пушкін і яго спадчына гэта не пра нейкія фізічныя аб'екты, гэта не пра нейкую каманду, не пра мяне, не пра маіх калег, не пра Алексея, не пра іншых мастакоў, мастачак і творцаў. Гэта пра нейкую памяць, тое, што ў нас ёсць вось тут і ў сэрцы. Я тады запытаю ўжо напрыканцы, як вы самі сябе пачуваеце ў эміграцыі? Вось я, наколькі я разумею, ты не займалася ж раней арт-менеджментам? Займалася. Значит, меня дрэнна інфармавалі. Окей, ввогуле, тады як працуецца арт-менеджеру, які знаходзіцца ў эміграцыі, з якімі ён выклікамі сутыкаецца і з якімі выклікамі сутыкаецца мастак у эміграцыі? Ну, Падзеліцеся досведам. Як звычайна складанасць у тым, што ты эмігруеш у нейкую новую для сябе прастору, гэта пабудова новых кантактаў, потому што, напрыклад, калі ты знаходзішся ў Беларусі, у цябе там адна пэўная сетка кантактаў і людзей, з якімі ты працуеш і як ты працуеш. Я пераехала ў Польшчу, тут трэба таксама разумець тое, што вялікая канкурэнцыя не толькі амаль сярод людзей беларусак, а таксама сяродзі палякаў, поляк, і трэба ведаць і мову, і трэба ведаць польскі кантэкст і добра разбірацца ім, то бок гэта складаней за ўсё гэта інтэгравацца ў гэту прастору. А што наконт мастакоў? Наколькі складана сябе знайсці ў эміграцыі і з якімі складанасцямі ты, Алексей, сутыкаешся? Не, я лічу, што пастараюся неяк так пазітыўна казаць аб гэтым. Тому што негатыўна гэта банальна, а пазітыўна гэта неяк так прыемней. Ну, увогуле, выбар быць мастаком
гэта ты як бы падпісваешся, што ты, ну, гэта не сістэматычная нейкая рэч, гэта рызыковая, нават не прафесія, не ведаю, як гэта назваць. Ось. І таму яна як бы прадугледжвае, што ваше жыццё будзе не у пэўным працэнце непрадказальным. Ну і міграцыя, гэта вядома таксама вось адна рэч, якая можа з'явіцца ў вашым жыцці, калі вы, напрыклад, мастак. Але, ну, гэта тычыцца тысячаў беларусаў зараз. І можа нават таму і гэта і цяжка, і лёгка з таго боку, што нас тут вельмі шмат. І я тут сутыкаюся, напрыклад, у Варшаве з людзьмі, якімі не мог сутыкацца ў Мінску, напрыклад. Што, ну... Гэта стварае як бы падтрымку ці наадварот як бы цябе больш трывожыць. Ведаеш, каб варта было б трэба было пражыць вось гэты ж кавалачак жыцця ў Мінску, напрыклад, у Беларусі, а пазней адматаць час і перажыць знову той же самы кавалачак у Варшаве. І тады б я мог, ну, плюс-мінус аб'ектыўна адказаць. Я кажу, што жыццё тут, яно таксама цікавае. Тут ёсць свае праблемы і свае прыемныя рэчы. Тут ёсць над чым працаваць, і ёсць што паглядзець. І застаецца кантакт і з беларусамі, і беларус у нас застаецца внутры. І як бы мы самі застаемся беларусамі, ўсё добра. Як бы, ну так, гэта цяжкасці нейкія, але я лічу, што беларусаў у Беларусі таксама хапае цяжкасцяў. Тады фактычна засталося 5 дзён да сканчэння аўкцыёна. Давайте напрыканцы нашага эфіра вы неяк матывуеце людзей, патэнцыйных пакупнікоў все ж таки аддаць свае драгацэнныя каштоўныя 200, 300, 100 евро, сколькі каштуе пэўны твор, і вось запросіць іх неяк, чтобы яны спрачыніліся. А мы як бы мы ўжо змясцілі спасылачку, можна перайсці як бы і нешта набыць. Слово вам. Як вы сможаце такіх людзей падштурхнуць да гэтага дзеяння? Я хочу сказаць пра тое, што я запрашаю ўсіх, кожнага і кожную перайсці па спасылкі, якая ёсць ніжэй, падтрымаць праект. Падтрымка праекта мастакоў, мастачак — гэта не толькі тое, што вы набываеце іх працу, гэта вельмі важна, но калі, напрыклад, у вас няма сродкаў, можна перайсці на старонку, знайсці чалавека ў інстаграме, падпісацца і рэпостнуць. Это таксама вельмі важна. Калі у вас ёсць грошы, калі ласка, пераходзьце. Мы будзем вельмі рады, тому што гэтыя грошы пойдуць на падтрымку тых, хто працягвае рабіць мастацтва ў складаных умовах. Там Алексей казаў такія вельмі аптымістычныя рэчы, я крыху па-іншаму на гэта гляджу. Вось, таму, калі ласка, падтрымлівайце. Гэта вельмі важна зараз. Быць разам, падтрымліваць. Добра. Алексей, ёсць што сказаць? Ну, заўжды ёсць што сказаць. Ну, тогда можна. Калі вы жадаеце, маеце ў сабе такі імпульс падтрымаць беларускую культуру, то падтрымайце. Вось у вас ёсць такая простая магчымасць набыць мастацтва беларускіх мастакоў, якія здесь выставляюцца, якія здесь працуюць, ствараюць новыя творы. І гэта вельмі просты спосаб і для простых людзей, і не для простых людзей, для якіх-небудзь бізнесоўцаў ці фірмаў. Хто хоча падтрымаць беларускую культуру, гэта вельмі просты і чысты, можна казаць, спосаб. Гэта вельмі проста. Купляйце, падтрымлівайце. Супер. Тады я яшчэ раз нагадаю, што ў нас сёння была размова з менеджеркай Лізаветай Кальвердой і Алексеем Рублевскім мастаком. Мы сёння абмяркоўвалі выставу і аўкцыён «Застацца», які прысвечаны творчасці Алесю Пушкіна. Засталося 5 дзён, сябры. Вы можете паўдзельнічаць, набыць гэтыя творы. Заходзьце, у нас якраз ёсць тая самая спасылка магічная у апісанні да гэтага відэа. Далучайцеся, падтрымлівайце беларускую культуру. А пры мікрафоне быў я, Тарас Тарналіцкі. Гэта было Еўрарадыё. Сустрэнемся заўтра ў наступных эфірах. Да сустрэчы. Да сустрэчы, пакуль.